люди боятся, но очень бы хотелось, чтобы не боялись и выходили, потому что, вы понимаете, понимаю молодежь, но нам уже, пенсионерам, нам уже терять нечего. Ради детей, ради внуков только это делаем. Покуда весь народ не встанет, не скажет свое слово, перспектив, я думаю, немного у нас. Это будет длиться бесконечно, покуда у власти будут вот такие, это достойные наследники НКВДшной, КГБшной мрази, которая раньше правила, которая уничтожала людей. Очень хочется нецензурно выражаться, то, что у власти, конечно, стоит, неадекватный, будем так говорить, человек. Я считаю, что это нормальное выражение, слово, по крайней мере, по сравнению с тем, что он с экранов телевизоров порой несет, как он говорит, блявузгая. %3 это действительно мало для главы государства, и от этого паника, от этого непонимания, что делать. Ему кажется, что он в состоянии запугать людей, а по сути это запуган он. Лукашенко обкакался, и это уже очевидно. Вчера мы увидели вечером эту карусель уже из автомобилей. Когда вокруг одного квартала мы это отследили, мы видели эти автомобили, эти все номера, которые по кругу ездили там, сотня автомобилей, и сигналили напротив Комитета госбезопасности, да? На кону даже не стабильная Беларусь, чистенькая и уютная, а на кону независимость страны. Мы народ і мы салідарныя. Гэта тое, што паказала акцыя ў сталіцы, якая цягнулася 7 гадзінаў, нягледзячы на тое, што быў моцны дождж таксама, і скончылася яна позна уначы. Вітаю спадарства, Сергей Падсасонны, і гэта Белсат Зум. Вядома таксама пра тое, што сам Віктар Бабарыка, прэтэндэнт у кандыдаты на прэзідэнцтва, арыштаваны. Арыштаваная ягоная маёмасць, таксама пад арыштам знаходзіцца і ягоны сын Эдуард. Тым часам беларусы збіраюць подпісы. Не за цэлыя суткі больш за 100 тысячаў гэтых подпісаў пад петыцыяй за вызваленне Віктара Бабарыкі, а мы ўжо цяпер пераносімся ў штаб Віктара Бабарыкі. Марія Калеснікава, прадстаўніца штабу, з намі на сувязі. Вітаю. Што мы ведаем на дадзены момант? Мы знаем именно ту информацию, которую вы сказали, потому что у нас есть только один источник ее получения, это государственные СМИ. Мы считаем все эти заявления хамским отношением и к нам, и к возможному претенденту, кандидату в президент Республики Беларусь Виктору Бабарыка. Ситуация выглядит как абсолютно абсурдная. Нас лишают права, вообще нашего законного права избирать и быть избранным. И, конечно же, на нас оказывается давление, но мы не сдаемся, прекращаем работу. Таксама людзі падпісваліся досыць актыўна пад Віктарам Бабарыкам. Размова пра тое, што было сабрана больш за 400 тысячаў подпісаў. Што з гэтымі подпісамі? Ці ўсе удасца здаць у цэнтр выбаркам? Мы собрали 434 тысячи подписей, из которых верифицировали 403 тысячи подписей. Это значит, что их полностью обработали, они прошли проверку на правильное заполнение и подачу данных. Мы успели подать 285 тысяч подписей. Часть подписей мы еще подадим сегодня.
Часть подписей, к сожалению, мы не сможем подать, потому что Виктор и Эдуард — это те люди, которые могли подать в определенных районах в избирательной комиссии, они физически не смогут их туда отнести. Это значит, что не все голоса людей, которые подписали за Виктора, могут принимать участие в этом избирательном процессе. Таксама напярэдадні гаворка ішла пра тое, што не пускаюць адвакатаў да Віктара Бабарыкі, да Эдуарда. Ці штосьці змянілася, адвакатаў пусцілі? Адвокатов, к сожалению, не пускают. Говорят, что это связано с эпидемией, с ковидом. Мы не знаем, насколько это правда. И, адвокатов не пускают до сих пор. И это, конечно, это тоже как давление или нарушение наших прав мы рассматриваем. То бок ні з Віктарам, ні з Эдуардам ніхто не змог сустрэцца і ніякай інфармацыі канкрэтнай ад іх няма. Атрымалася перадаць перадачу, так, наколькі вядома? Никакой информации о них нет, но родственникам сегодня удалось передать передачку Виктору точно, про Эдуарда еще нужно будет уточнить, да. Спадарыня Марыя... И это нас не может не радовать. Безумоўна, ва ўсёй гэтай драматычнай сітуацыі такі момант радасці ўсё ж такі існуе. На жаль, у Беларусі вось так радасць выглядае. Спадарыня Марыя, таксама ўзнікае пытанне, што далей рабіць тым людзям, якія паставілі свой подпіс? І, па сутнасці, гэты подпіс скрадзены дзейснымі ўладамі, спецслужбамі. Мы предлагаем действовать так. Сегодня в 19:00 мы все вместе слушаем обращение Виктора Дмитриевича, и потом мы предлагаем объединяться и действовать согласно новым планам, новому видению и плану Б. То чакаем, безумоўна, гэтага плану і будзем сачыць за сітуацыяй і за лёсам спадара Віктара і Эдуарда. Ну і таксама іншых затрыманых. Безумоўна, гэта ўсё вельмі важна. Дзякуй вам за гэты каментар. Уже цяпер слова тым, хто выйшаў на акцыю салідарнасці ў сталіцы. Я уже подписи давно поставила за Бабарику и за Цепкала. Думала, тут Тихановская будет, нету. Все, кто сюда пришел, все пришли с одной целью – отстоять свое право на независимость, на свободную жизнь, свободу слова, демократию. Я тоже пришла, хоть мне уже, дай бог, сколько лет, но я считаю, что в нашей стране нет права ни на свободу слова, ни на свободу печати, ни на высказывание своих мнений. И вообще страна желает, и люди, живущие в ней, действительно люди, они желают лучшего, потому что все скрывается тайной мрака, осуждаются все инакомыслящие, и только один у нас президент прав во всем и всегда. Против этого надо бороться. А скажите, вы сегодня чули, что отбылося з Віктором Бабарыка и его сыном? Як вы можете расценить такие заходы до человека? Давление, даже еще не забрали кандидата, уже начинается жесткое давление. Я читала в ленте, я все время слежу, в принципе, за событиями. Жаль, конечно, что так получается, но я думаю, что если, не дай Господь, Бабарыку все-таки не допустят до кандидата, народ поднимется еще больше. И слава Богу, Господь пусть нас защищает от всяких гадостей. Добре, дякую вам. Было чутно, што людзей, якія прыйшлі сёння ў жывы ланцуг салідарнасці, падтрымліваюць таксама і кіроўцы аўтамабіляў, яны ім сігналіць. Мы ж працягнем далей размаўляць з людзьмі. Добрый день. Добрый день. Питание до вас. Скажите, что вас привело сегодня сюда? Мяне вельмі засмучае, што нашы лепшыя людзі на сённяшні дзень пакутаюць у цюрмах, а мы сядзім дома. Вот гэта мяне засмучае. Таму я сюды прыйшла. Я яшчэ не паставіла подпіс за Цепкала, вот я прыйшла паставіць за яго подпіс. Вот гэта мяне прывяло. І вельмі засмучаюсь таму, што нашы лепшыя людзі пакутаюць у турмах. Мы плачем за іх, мы помнім пра іх кожны дзень. І не можам нічого зрабіць. Бо адзін у полі не воін. Трэба, каб усе рабілі нешта. А якіх бы зменаў вам хацелася? Ну, зменаў судоў справядлівых, змены ўлады. О, і это будуць змены. Тады наступяць і змены. Тады будзе эканоміка, і медыцына, і педагогіка. Усё будзе як-то ісці па-другому. Дзякуй. Добре, дякую вам, хорошого вечора. Так, мы бачым, што ланцуг павялічваецца і расцягваецца ўжо нават
нават, па праўдзе кажучы, не бачна, дзе ён заканчваецца. Мы яшчэ падыдзем да пару чалавек, спытаем, што іх прывяло сёння сюды, як увогуле яны ставяцца да таго, што адбывалася падчас гэтай кампаніі па збору подпісаў. Так, вось мы бачым чалавека на ровары. Добрый день. Добрый. Питание до вас. Скажите, что вы сегодня тут робите? Чему вы решили спиниться и стать в ланцуг? Ну, это моя гражданская позиция. Чуть-чуть туда. Постоять здесь. Я же свободный человек, где хочу, там и стою. Зрозуміло, але чому ви лічите, що правильно, неправильно проявляти солідарність ось в такі часи? Ну, потому что я видел, как задерживали Тихановского. Поэтому и стою. Имею на это полное право. Не хочу, чтобы меня так задерживали. І ви не боїтеся затримання? Почему не боюсь? Я хочу лето не в тюрьме провести, а на море. Ну, что они мне сделают? Ну, ничего. Зрозуміло, добре. Вам спасибо. Дякую. Дякую. Ось, як бачно, що люди виходять менавіта, каб праявіць салідарнасць, люди не бояться. Ось, зараз так само ще підійдемо, запитаємо. Добрий день, дозвольте до вас питання. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до тих заходів, які предприймалися державою на протягу усієї этой кампанії по збору подписів? Ну, по моему мнению, это политически мотивированные такие действия против кандидатов, как бы убрать конкурентов. Все. Ну, я не знаю, то есть это с моей точки зрения. А чому хотілося прибрати конкурентів, як ви лічите? Ну как, чтобы проще было, чтобы меньше было вариантов, как бы, против. А скажіть, а ось ведаючи, що люди затрымліваліся вельмі жорсткім способом, вас не пужае тое, що вас так само можуть затрымаць? Ну, есть такая вероятность, но я считаю, что я ничего противозаконного не делаю. Я участвую в законном пикете, как бы хочу оставить свою подпись в поддержку кандидата. Добре, дякую вам, поспіху. Падчас таго, як мы бралі каментар у чалавека, людзі стараліся падняць хвалю апладысментаў, але гэта не вельмі атрымалася. Але што важна зазначыць, кіроўцы аўтамабіляў працягваюць сігналіць і падтрымліваць тых людзей, якія сабраліся сёння ў жывы ланцуг. Добрый дзень, дазвольце да вас пытанне. Скажыце, будь ласка, што вы сёння тут робіце, што вас прывяло сёння сюды? Ну, как бы хотелось поддержать. Подписи я уже за всех отдала, за кого считала нужным, как бы, кроме одного и там еще трое с ним, которые возникают сомнения по поводу их. Просто пришла поддержать, постоять, и я уже как бы не первый раз прихожу, к Комаровке приходила. То есть ты когда глоток свободы вдохнул, то как-то хочется сюда ходить, поддерживать и показывать, наверное, пример своим поведением, что... Ну, чтобы вставали с дивана все-таки. Очень много людей сейчас рассуждают, ну, на грани, но не готовы еще очень многие, потому что за 26 лет я смотрю, что очень запущенное состояние у людей, как запуганы. Все боятся что-то потерять, какие-то, ну, нечего, в принципе, терять. То, что надо бояться, то, что мы потеряем, нечего нам уже терять, нас уже просто не считают вообще за людей, за народец какой-то гнилой. Поэтому надо что-то делать и выражать свою поддержку кандидатам. Надеемся, что что-то изменится в этом году в лучшую сторону. Потому что хочется жить. И, вот моим детям 30 лет, как бы 26 лет они прожили при этой власти. И я хочу, чтобы мои внуки хотя бы пожили в свободной стране, счастливой, веселой. Суды сёння адбываюцца па ўсёй краіне, толькі ў Менску гэта каля 2 дзясяткаў. Таксама Тацяна Севярынец у Віцебску будзе ў судзе, будзе, напэўна, вырак. Маці Паўла Севярынца з намі на сувязі. Добрый дзень. Добрый.
Спадарыня Тацяна, 90 сутак агулам прысудзілі Паулу, вашаму сыну. На знак пратэсту ён парэзаў сабе руку, МУС зрабіла заяву, цёрся аб краты камеры, меддапамога не спатрэбілася. Гэта крыху ўжо пачынае нагадваць нейкі абсурдны анекдот, калі сам упаў на нож і так 15 разоў. Якая ваша рэакцыя на ўсё гэта, як маці? Реакция розная, я бы хотела сказать. По-перше, вот это полный ступор, что як такое магчыма у наш час, як яны асмеліліся вот до того дайсці, каб так здзекавацца над чалавекам, што чалавек, даведзены да адчаю, мог рабіць сабе шкоду. Але шкоду ён рабіў не для таго, каб спыніць мучэнні, катаванні, а гэта на знак пратэсту. Чым мог параніць рукі, чым мог ён скрыць вены сабе? Толькі тым, што было побач. Сцены там шурпатыя, я ведаю, бывала на ІВСах сама. Таму, от уяўляеце, як это церці рукой адчуваць боль, тут парэжаш пальчык, недзе от просто выпадкова і ўжо балюча. А калі чалавек трэ рукі, каб дабрацца да вен, гэта не так блізка, ну, то гэта, канешне, такі моцны пасыл уладзе, моцны пасыл гэтым катам, што я гатовы да таго, што я спыню вось вашыя гэтыя катаванні такім учынкам. Ахвярую сабой, ахвярую сваім здароўем, ахвярую, магчыма, і сваім жыццём дзеля таго, каб вот гэтае катаванне было спынена. Ці вартая гэтая ўлада гэтыя ахвяры, пра якую вы кажаце, каб ахвяраваць і здароўем, і жыццём? Ну, ведаеце, прыйшоў час пераменаў. Лукашенко свірэпствуе. Лукашенко – это чудовішча. Ён трасецца, ён негадуе за страху. Ён дэманструе зараз сваю слабасць. Яму падаецца, што ён дэманструе сваю ўладу і свой моц, але ён дэманструе сваю слабасць менавіта вот такімі учынкамі, што пераследуюцца актывісты, больш за 20 судоў у Менску. Сёння я гэта ведаю, учора яшчэ адзін суд над Паўлам, сёння суд яшчэ нада мной. Ой, тут шмат што пералічваць, і колькі чалавек сядзіць у пастарунках, хто церпіць ад гэтай улады, каго збіваюць, каго катуюць. Ну, то ведаеце, каб... Ну, яно не бывае так проста. Я нагадаю вам вобраз Данка. Памятаеце, каб вывесці людзей з цемры, чалавек вырваў сваё сэрца, каб асвяціць путь. Ён сам толькі паказаў гэты путь, сэрца выраніў з рук, таму што ён памёр. На акцыі салідарнасці ў Менску людзі крычалі «Выпускай». Таксама людзі ўзгадвалі Паўла Севярынца. Прычым людзі далёкія ад палітыкі. Тыя, хто пабачыў, што патрэбная салідарнасць, яны выходзілі, нават часам не маглі ўзгадаць прозвішча, але ведалі, што ёсць такі чалавек і за свабоду трэба змагацца. Што б вы сказалі беларусам? Я б сказала, не бойтеся, выходзьце. Сёння катуюць Паўла, заўтра будуць катаваць вас. Інакш вы будзеце рабамі, ніжэй вады, цішэй травы, вы будзеце, не здолееце падняць галаву. Таму выходзьце, не бойцеся, здабывайце сабе волю, свабоду, стоп-таракан, ганіце гэтую пачвару з нашай зямлі. Дзякую вам за гэтую размову. Тацяна Севярынец, маці Паўла Севярынца з Віцебска з намі на сувязі, а ўжо цяпер голас прадстаўнікам розных структураў ее развязу да афіцыйнага Менску. I express my solidarity and that of DPP. Я выказваю салідарнасць сваю і ЕНП з тымі, хто ў турмах і зазнае катаванні. Паўлам Севярынцам, Сергеем Ціханаўскім, Мікалаем Статкевічам, Віктарам Бабарыкам ды іншымі. Мы захапляемся вашай мужнасцю і адданасцю Беларусі. Я заклікаю прэзідэнта Лукашэнку спыніць рэпрэсіі ды неадкладна вызваліць усіх палітвязняў. Еўразвяз заклікае неадкладна вызваліць Віктара ды Эдуарда Бабарыкаў з СІЗА, а таксама гарантаваць поўную павагу вяршэнства права, уключаючы сумленнае і празрыстае расследаванне
расследавання ды права на адваката. Паведамленні пра жорсткае абыходжанне з затрыманымі ўдзельнікамі мірных пратэстаў, у тым ліку з Паўлам Севярынцам, вельмі насцярожваюць. Злучаныя Штаты падтрымліваюць права ўсіх беларусаў на мірны ўдзел у прэзідэнцкіх выбарах і свабоду ад запалохванняў. Павага асноўных свабод і прынцыпаў дэмакратыі умацоўвае суверэнітэт і незалежнасць Беларусі і пракладае шлях да больш цесных сувязяў з ЗША. З намі на сувязі Сергей Навумчык, журналіст і дэпутат Верховнага Савету 12-го склікання. Добрый дзень. Добрый дзень. Спадару Сергей, стрым Радыё Свабоды набліжаецца па праглядах ужо да мільёну. Ужывую дзясяткі тысячаў чалавек глядзела тое, што адбывалася на вуліцах сталіцы. Натхняюць кадры ў Менску? Безумоўна. Вот такога не было ўжо много гадоў. Я сказаў бы, што, напэўна, может быть, з 10-го года, калі десяткі тысяч людзей тады выйшлі пасля выбараў на плошчу, і тут важны момант, што тады яны выйшлі пасля выбару, пасля галасавання, а зараз яны выйшлі, амаль што за 2 месяцы да галасавання. Можна уявіць розныя сцэнары, конечно, як пойдуць далей падзеі разгортвацца. Калі глядзім на тыя заявы, якія робіць Александр Лукашенко, досыць агрэсіўныя гэта заявы. Уладзімір Макей кажа пра тое, што рыхтуюцца нейкія правакацыі, што нібыта набываць планавалі нават выбухоўку, нібыта гэту выбухоўку можна набыць у кожнай аптэцы і ў кожнай краме. Пра што гэта ўсё сведчыць? Бо вы, як дэпутат Верховнага Савету 12-го склікання, памятаеце, што улады могуць пайсці на ўсё. Улады, конечно, могуць пайсці на ўсё. І вот калі я зараз чую некаторыя каментатары, тых людзей, якія просто толькі цяпер далучыліся да палітыкі, мы не уяўлялі, кажа они, што вот такое можа быць, што такое можа здарыцца. А што ж вы не уяўлялі? У 95-м годзе былі 2 десяткі дэпутатаў парламента збітыя ў зале парламента па загаду кіраўніка дзяржавы. Куды далей ужо 25 гадоў таму гэта было зроблена, куды далей можна ісці. А нагадвае мне гэта, ведаеце што? Нагадвае мне гэта 94-й год, і вось мяне вельмі здзіўляе тут якраз такі сам Александр Лукашенко. Пры ўсім маім стаўленні да яго я мушу сказаць, што яму ніколі нельга было адмовіць у наяўнасці палітычнай інтуіцыі. Вось інтуіцыя ў яго была. Тут я бачу, што яму інтуіцыя пачала здраджваць. Але Лукашенко не слухае, таксама не слухае галасоў з еўразвязу і ідзе зацята да свайго. Як можна ўплываць на Лукашенко? Я думаю, што вельмі цяжка ўплываць на Александра Григоровича. Некім чынам все яму было сказана і дэпутатамі еўразвязу. Было яму прадастаўлена 2 сцэнарыя мірных пераменаў і тое, што можа адбыцца, калі гэтых мірных пераменаў не будзе. Як гісторык па адукацыі ён мусіць ведаць і даўнюю, і недаўнюю гісторыю, чым скончывалі тыя, хто ігнараваў памкненні народа. Гэта не экстрэмісты, гэта не кучка некіх шарлатанаў. Это вот тое, што называецца народ. І народ рана ці позна ён сваё слова гаворыць. Яго можна, конечно, стрымліваць, але стрымаць народ яшчэ у чалавечай гісторыі не ўдавалася нікому. Народ і не народзец, як кажа Александр Лукашенко. Дзякую вам за гэты каментар. Сергей Навумчык, журналіст і дэпутат Верховнага Савету 12-го склікання. Таксама чыняцца перашкоды ў працы нашага тэлеканалу. Ужо спадарства на нашым лічыльніку больш за $100 000 штрафаў у эквіваленце за нашу працу цягам усіх гадоў. Ёсць і апошнія штрафы нашим журналістам. Гэта Зміцер Міцкевіч, Менск, Евген Меркіс, Гомель. Вітаю, калегі. Але вядома таксама і пра іншыя штрафы. Адбыўся ператрус у Алеся Пуцілы, забралі тэхніку у яго з дому. Гэта не толькі наш калега, але і бацька вядомага блогера Нехты. Ідзе ціск, ідзе пераслед. Як гэта выглядае ў Менску? Зміцер Міцкевіч, калі ласка. Насамрэч у нас было все не ў Менску. Суд адбываўся ў горадзе Гародня, дзе мы вели стрым з пікетаў па зборы подпісаў за Александра Лукашенко, за яго вылучэнне кандыдата ў прэзідэнты. Насамрэч гісторыя вельмі цікавая, і гэта ствараць новы прэцэдэнт, паколькі
По-перше, по выніку суда у нас постановили конфисковать всю технику, при допомозі якої вівся стрим. І, що цікаво, артикул 22.9, паводле якого нас осудили, не прадугледжвае таких нормаў. Адпаведна, в прынцыпе, пакуль нам яшчэ не зразумела, на якой падставе гэтая тэхніка сканфіскаваная, мы попросили матывіровачную частку пастанаўлення суда, і в бліжэйшы час яе чакаем, калі нам яе дашлюць. Нас паабяцалі праінфармаваць аб гэтым. Яшчэ які цікавы прэцэдэнт. То бок, якраз такі артикул 22.9 кажа аб тым, што мы незаконна вырабляем прадукцыю сродкаў масавай інфармацыі. Праблема ў тым, што стрым ідзе на відэасервіс YouTube, які не з'яўляецца паводле закона аб СМІ зарэгістраваным сродкам масавай інфармацыі на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Тут мы бачым прамое парушэнне тых законаў, якія самі парушаюць Канстытуцыю, якія гэтая ўлада прапісала. Вось так голас з Менску пра тое, што адбывалася ў горадні, безумоўна, Зміцер Міцкевіч, а у Гомлі, я так разумею, таксама незаконны выраб і прадукцыя сродкаў масавай інфармацыі. Євген Меркіс. Так, у нас класіка. Я праводзіў стрым для нашага тэлеканала 7 чэрвеня ў Гомелі з калектыўнага пікету розных кандыдатаў. 8 чалавек збіралі свае подпісы ў самым цэнтры Гомеля, і за гэта адразу ж вылетела позва ў суд. Суд прайшоў, на жаль, класічна. Я падаваў вялікую колькасць хадайніцтваў, каля 7 штук. Все яны былі адхіленыя, то бок ад самых базавых, каб, напрыклад, дазволіць весці відэазапіс падчас паседжання, да больш сур'ёзных, дзе я апеляваў да нормаў міжнародных дамоваў, которые наша дзяржава падпісала, апеляваў да Канстытуцыі, якая дазваляе грамадзянам Беларусі збор, захоўванне, распаўсюд інфармацыі. Усё гэта суддзя адхіліў, і што таксама заўважна, ён нават не выходзіў, каб параіцца, падумаць аб выраку. Ён быў вынесены вельмі хутка. Мы бачым на месцы ў Гомелі, у прыватнасці, што за любы стрым, за любое з'яўленне на прамой трансляцыі адразу ж будзе суд, то бок відавочна ўлады баяцца вось гэтых жывых навінаў з таго, што сапраўды адбываецца ў рэгіёнах. Але я не лічу, што ад гэтага істотна пацерпіць праца як нашага тэлеканала, іншых незалежных СМІ, бо ў наш час журналістам можа стаць фактычна кожны, у каго ёсць мабільны тэлефон. Нягледзячы на ўсе перашкоды, мы працягваем працаваць і мы будзем працаваць. Дзякуй за сёння. Зміцер Міцкевіч з Менску, Євген Меркіс з Гомля і Сергей Падсасонны. Гэта быў Белсат Зум. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Да сустрэчы.